Вітаю вас! У эфіры «Беларусь-3» калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат на календары 8 чэрвеня. Далей у праграме агляд адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Пачнем з класікі. Сёння на сцэне Купалаўскага тэатра беларускі нацыянальны эпас Івана Мележа «Людзі на балоце» у пастаноўцы Александра Гарцуева. Літаратурная аснова спектакля вядомая кожнаму гледачу яшчэ са школы. У знакамітым творы на фоне драматычных падзей мінулага стагоддзя разгортваюцца сцэны народнага жыцця, узнімаюцца спрадвечныя пытанні быцця і пошуку шчасця, якое для адных у каханні сям'і, для іншых ва ўладзе і дабрабыце. 4 гады таму спецыяльна для новай пастаноўкі Александр Гарцуеў стварыў уласную інсцэніроўку рамана. Ранейшая версія спектакля больш адпавядала савецкаму часу і мела моцны сацыяльны кантэкст. Зараз цэнтральнае месца ў пастаноўцы аддадзена трохкутніку галоўных герояў і іх марам пра светлую будучыню, новае жыццё і сапраўднае каханне. Дарэчы, сёлета спаўняецца 95 гадоў з дня нараджэння аўтара легендарнага рамана, народнага пісьменніка нашай краіны Івана Мележа. Далей пра адметную музычную падзею заўтрашняга дня. Прэзідэнцкі аркестр Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам заслужанага артыста нашай краіны маэстра Віктара Бабарыкіна зноў прадставіць публіцы нашумелы праект рок-праграму «Дым над вадой лепшая». Па шматлікіх просьбах гледачоў прэзідэнцкі аркестр сабраў у адзін канцэрт самыя выдатныя творы са сваёй аншлагавай праграмы «Ураган» і 3 папярэдніх частак праекта «Дым над вадой». Гэта класіка рока ў сімфанічнай апрацоўцы, сусветна вядомыя кампазіцыі гуртоў «Металліка», «Guns N' Roses», «Scorpions», «Queen», «Bon Jovi», «AC/DC», «Aerosmith» і іншых калектываў. Усе гэтыя праверныя часам хіты ў суправаджэнні аркестра будуць выконваць Пётр Ялфімаў, дзядзя Ваня, Георгій Калдун, Алексей Хлястоў, Александр Патліс і іншыя знакамітыя артысты. Рок-праграма «Дым над вадой лепшая» – гэта не адзіны сюрпрыз ад прэзідэнцкага аркестра, які чакае слухачоў у бліжэйшай будучыні. Пра ўсе разам зараз будзем гутарыць з гасцямі нашай праграмы. Сёння ў студыі праграмы мы рады вітаць мастацкага кіраўніка і галоўнага дырыжора прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь, заслуженного артиста нашей краины Виктора Бабарыкина. Виктор, здравствуйте. Рада снова видеть вас в студии программы «Калейдоскоп». Завтра на сцене Дворца Республики состоится концерт нашумевшей программы «Дым над водой лучшее». Какие исполнители, какие треки в этот раз вошли в список избранных? Программа называется «Дым над водой лучшее», и представлены очень яркие солисты. Это Петр Елфимов, это Георгий Колдун, это Алексей Хлестов, Александр Патлис, это Иван Вабищевич и молодые исполнительницы, это Ксения Жук и Светлана Шиманович. Хиты, которые проверены временем, кавер-версии групп Deep Purple, Metallica, Guns N' Roses, Scorpions, Queen, Bon Jovi, AC/DC, Aerosmith и другие. Знаю, что среди сюрпризов будет также легендарный хит группы «Металлика» «Enter Sandman» в исполнении Петра Елфимова. Да, совершенно верно. Вообще более шире, и хватим мы с ним творчество группы «Металлика», но это будет уже в следующем проекте. Это лето обещает быть насыщенным разнообразными программами. 29 июня президентский оркестр на сцене Дворца Республики представит оперную классику в исполнении Оксаны Волковой, Елены Шведовой и других звезд. Какие хиты прозвучат в программе «Виват Опера Модерн» и вообще как возникла идея вывести оперу с ее классической оперной сцены? Вы знаете, мы очень экспериментируем часто с нашими музыкантами президентского оркестра. И как-то мы попробовали сделать арию «Царицы ночи» в роковой обработке. Это был просто ошеломительный успех у публики. Мы даже сделали программу «Рок встречает оперу» на Славянском базаре. И сейчас мы решили сделать именно программу «Виват Опера Модерн». Мы взяли лучших солистов театров, можно сказать, и мира, потому что Оксана Волкова, она поет и в Большом театре, она поет и в Нью-Йоркской опере. И тот же Юрий Городицкий, великолепный тенор, поет и в нашей опере. И он является лауреатом конкурса «Елизавета» и так далее. То есть они все именитые певцы. Владимир Громов, это Елена Шведова, Илья Сельчуков. Каватина Фигаро будет исполняться в тяжелом роке. Понимаете? Шведова будет петь арию «Лучи де ля Мерму» в версии фильма «Пятый элемент». Понимаете? То есть, много сюрпризов. Конечно, я хотел бы предупредить, что люди, которые ходят на чистую оперу, да, это, скорее всего, можно сказать, такой оперный популярный концерт. Яркий, элитный опера-симфороковый проект. В июле зрителей также ожидает программа «Лучшие саундтреки». Да, совершенно верно. Можно ли по программе концерта составить список самых любимых фильмов участников президентского оркестра? Вы знаете, скорее всего, мы составляли не по фильмам, а по музыке. Это, конечно же, «Гарри Поттер» музыка. Это, конечно же, «Гладиатор», это мой любимый фильм. Это
«Миссия невыполнима», это и «Назад в будущее», это и «Розовая пантера», это «Индиана Джонс», «Пираты Карибского моря», список Шиндлера и другие. То есть, концерт яркий. И для оркестра не так просто сыграть эту музыку, потому что она написана она великими композиторами. Это и Джон Уильямс, и многие другие. Это фирменные ноты. С этих партитур именно писались эти треки. То есть это все оригинально будет звучать. Виктор, спасибо вам большое. Спасибо. А я нагадаю, што заўтра ў Палацы Рэспублікі канцэрт «Дым над вадой» лепшая прэзідэнцкага аркестра нашай краіны. А зараз у гледачоў нашай праграмы ёсць унікальная магчымасць пачуць фрагмент канцэрта ў выкананні спявачкі Ксеніі Жук і вядучага гітарыста прэзідэнцкага аркестра Ягора Дзыгуна. Hold on, little boy, show me what he's done to you. Stand up, little boy, broken heart can't be that bad. Well, it's true, the fabuled with the both of you. So come on, baby, come on over, let me be the one who show you. And I'm the one, yeah, deep inside. Waiting on a line of greens and blue, just to be the next to be with you. Just to be the next to be with you. Далей у праграме традыцыйная галерэя славутых імяніннікаў, якую сёння мы пачнем з тэатральнай тэмы і павіншуем з днём нараджэння выбітнага тэатральнага рэжысёра і педагога, заслужанага дзеяча мастацтва ў Беларусі Лідзію Манакову. У дзяцінстве яна хацела стаць актрысай, нават у школе грала ў розных спектаклях, але ўжо тады з большым задавальненнем дапамагала настаўніцы ставіць п'есы. Менавіта таму і пайшла ў рэжысуру. У яе была магчымасць ставіць дыплом у тэатры юнага гледача ў Мінску. Але яна сама накіравалася ў Гомель, дзе маладому рэжысёру адразу даручылі складаную п'есу, у якой было 24 персанажа. Далей за 5 гадоў у Гомельскім абласным тэатры Лідзія Манакова паставіла 13 спектакляў, а яшчэ праз 15 гадоў вярнулася туды галоўным рэжысёрам. Супрацоўніцтва з тэатрам Лідзія Манакова працягнула і падчас працы ў Акадэміі мастацтваў, дзе некалькі дзесяцігоддзяў выкладала студэнтам акцёрскае і рэжысёрскае майстэрства. Далей звернемся да гісторыі мастацтва і успомнім выбітнага творцу Івана Крамскога. Менавіта ён быў ідэолагам цэлага пакалення мастакоў-рэалістаў і адным з заснавальнікаў таварыства перасоўных выстаў у 19 стагоддзі. Іван Крамской – мастак жанравай, гістарычнай і партрэтнай карціны. Ён стварыў шэраг партрэтаў выбітных рускіх пісьменнікаў, артыстаў і грамадскіх дзеячаў, сярод якіх Леў Талстой, Павел Трацякоў, Міхаіл Салтыкоў-Шчадрын. Усе гэтыя партрэты зараз знаходзяцца ў Трацякоўскай галерэі ў Маскве. І там жа самыя знакамітыя карціны «Партрэт невядомай» і «Хрыстос у пустэльні». На працягу ўсяго жыцця творчая дзейнасць майстра была скіравана на перамогу рэалістычнага жанру. І менавіта Іван Крамской першым з усіх рускіх мастакоў пачаў разважаць пра мастацтва. Сёння яго лісты і артыкулы складаюць важкі двухтамовік. Некаторыя з сучаснікаў лічылі, што крытычныя нататкі Крамскога па пытаннях мастацтва напісаны не менш таленавіта, чым артыкулы Бялінскага па пытаннях літаратуры. Далей у калейдаскопе звернемся да музычнага мастацтва. Калі верыць гістарычным хронікам, сёння дзень нараджэння выбітнага венецыянскага кампазітара і скрапача эпохі барока Тамаза Альбіноні. Пры жыцці ён быў вядомы галоўным чынам як аўтар паўсотні операў, якія былі пастаўлены ў Венецыі, аднак большая іх частка не дайшла да нас. На жаль, рукапісныя партытуры Альбіноні былі згублены ў 1944 годзе падчас бамбавання Дрэздэнскай дзяржаўнай бібліятэкі. Менавіта таму сёння кампазітар вядомы дзякуючы яго інструментальнай музыцы. Знакамітая «Адажа соль мінор» Альбіноні было ўпершыню апублікавана ў 1958 годзе біёграфам Рэма Джадзотта, які сцвярджаў, што гэтая «Адажа» прыйшлося аднаўляць на аснове маленечкага фрагмента партытуры, знойдзенай пасля вайны. Сёння «Адажа» Альбіноні дасягнула той ступені славутасці, калі твор рэгулярна перакладаецца для выканання на розных музычных інструментах. Часцей за іншыя творы «Адажа»
можа гучыць падчас памятных цырымоній і апроч таго выкарыстоўваецца ў масавай культуры, як фонавая музыка ў фільмах, тэлепраграмах і нават рэкламе. І ў працяг тэмы музыкі 206 гадоў таму ў гэты дзень з'явіўся на свет адзін з самых значных кампазітараў першай паловы 19 стагоддзя – эстэт, інтэлектуал і рамантык Роберт Шуман. Яго музыка, далёкая ад звыклых у той час класічных формаў, была адважным наватарскім эксперыментам, але сам аўтар не быў зразумелы сучаснікамі. Уся яго багатая творчая спадчына засталася нашчадкам. Вялікая частка фартэпіянных п'ес Шумана створана ў форме цыклаў. Адзін з самых знакамітых – цыкл «Карнавал». У ім перад слухачамі паўстаюць сцэнкі, танцы і шэраг музычных партрэтаў. Паганіні, Шапен і любімая жонка Шумана – выбітная піяністка Клара Вік. Апроч таго, Роберт Шуман захапляўся напісаннем вакальнай музыкі, у якой фартэпіяннае суправаджэнне нярэдка дапаўняла сэнс слоў і надавала песням больший драматызм і выразную сілу. А зараз у праграме вернемся ў наш час і накіруемся ў відэавандроўку. Бліжэйшыя хвіліны прысвецім найболей адметным культурным падзеям Гомельской области. У горадзе над Сожам адкрылася спецыяльная музейная экспазіцыя, якая распавядае пра жыццё і творчасць народнага пісьменніка БССР, ураджанца Гомельшчыны Андрэя Макаёнка. Тут сабраны амаль 500 унікальных прадметаў, пасведчанні, нагрудны знак, побач з узнагародай камсамольскія ваенныя білеты, фатаграфіі, асабістыя лісты і кнігі пісьменніка з дароўнымі надпісамі вядомых літаратараў. Большасць гэтых рэдкіх экспанатаў сюды перадалі родны Андрэя Макаёнка. Да збору далучылася і Гомельскае абласное аддзяленне Саюза пісьменнікаў Беларусі, якое, дарэчы, гэты год аб'явіла годам Андрэя Макаёнка. На Гомельшчыне адбыўся злёт конкурс атрадаў юных інспектараў дарожнага руху. Яго удзельнікамі сталі больш за 80 школьнікаў з Беларусі і Расіі. Каб трапіць у Гомель, яны праходзілі папярэдні адборы ў сваіх рэгіёнах. Урачыстая цырымонія адкрыцця злёту адбылася на набярэжнай ракі Сож. Галоўная мэта злёту – прафілактыка дзіцячага траўматызму на дарогах і прапаганда здаровага ладу жыцця. Да таго ж, акрамя насычанай тэматычнай праграмы, наведанне правілаў бяспекі жыццядзейнасці, для удзельнікаў былі таксама падрыхтаваны разнастайныя спартыўныя і творчыя конкурсы. А знатакі высокага мастацтва змаглі атрымаць сапраўдную асалоду адразу ад 2 тэатральных прэм'ер, якія былі даны ў Гомелі. Акцёры гарадскога маладзёжнага тэатра падрыхтавалі новы спектакль «Дзе адступаецца каханне». Ён пастаўлены на аснове п'есы Александра Володзіна з любімымі «Не расставайцеся». Нечаканыя сюжэтныя павароты, усплеск эмоцый і выдатная акцёрская гульня. Героі п'есы аказваюцца ў абставінах, якія часта складваюцца ў рэальным жыцці. Банальны сямейны канфлікт прыводзіць да разрыву адносінаў з-за таго, што маладыя муж і жонка не могуць прыйсці да кампрамісу. А ў Гомельскім абласным драматычным тэатры адбылася прэм'ера спектакля «Рамеа і Джульета». Сваё бачанне несмяротнага твору Уільяма Шекспіра на суд гледачоў прадставіў расійскі рэжысёр Олег Малітвін. Падзеі, адлюстраваныя ў спектаклі, пераносяць нас у постапакаліптычную будучыню. Два кланы Мантэкі і Капулеці вядуць паміж сабой жорсткія бітвы, а юныя Рамео і Джульета застаюцца адны супраць гэтага лютага свету. Аднак, нягледзячы на шматлікія сцэны бітваў, асабістая роля ў спектаклі ўсё ж такі адведзена шчыраму, чыстаму, глыбокаму і ўсё пераможнаму пачуццю кахання. Напрыканцы праграмы ўспомнім яшчэ адну памятную дату. Сёння свой дзень нараджэння адзначае буйнейшае творчае аб'яднанне пісьменнікаў, крытыкаў і літаратуразнаўцаў нашай краіны. 82 гады таму быў заснаваны Саюз пісьменнікаў Беларусі. Усе гэтыя дзесяцігоддзі творчае аб'яднанне імкнецца захаваць літаратурную спадчыну нашай краіны, займаецца выданнем кніг, газет і часопісаў, перакладамі твораў беларускай літаратуры на іншыя мовы, праводзіць літаратурныя конкурсы і творчыя вечары, а таксама супрацоўнічае з пісьменнікамі іншых краін і з выдавецтвамі і дзеячамі культуры, якія жывуць за мяжой. Яшчэ адным з асноўных напрамкаў дзейнасці Саюза заўсёды была і застаецца падтрымка маладых літаратараў. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп культурных навін можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» у інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».